Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородного зачатая, о мой Иезу, вечный odpoczynek дай померлым, Пане. Твоей обороне отдаемся. Свят.
Найсвятейшее сердце Иисуса, бездоганное сердце Марии, за нас. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Дякую всім за супольну молитву. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин свою и муки. Просим Тебе, да поможи нам с такою пошаною подыходить до святых таямницев тела и крови Твоей, как мы стали сьогодними плену Твоего откупления. Праз Христа, Пана нашего. Славлю Пана у кожним моменте, о хлебе наживы у сакраменте, о хлебе наживы у сакраменте. Славлю Пана у кожним моменте, о хлебе наживы у сакраменте, о хлебе
Честь Тобі, слава, наш добрий Пане, з віку до віку не перестане. І громада уся, верные люди, славить Тебя мы, Отче наш будем. Дякуем щиро, добрий наш Боже, за літостивий дар Твой пригожий, святий сакрамент, Твой дар коштовний, наші серці вдячності повний. Ми Тобі, Боже, сьогодні співаєм, наші голови низько схиляєм. Честь Тобі, слава, наш добрий Пане, з віку до віку не перестане. І громада уся, верные люди, славить Тебя мы, Отче наш будем. Дякуем щиро, добрий наш Боже, за літостивий дар Твой пригожий. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Пан моє святло і моє збавлення, кого ж мне бояться? Пан охова життя моєго, кого ж мне полохаться? Противники і вороги мої самі спотикаються і падають. Сьогодні, узлюбленые парафіяні, у костелі католицькім 10-та звичайна неділя. На гэтым тыдні мы святкавалі ўрачыстасць Божага цела. Это заўсёды праходзіць у чацвер, таму што ў чацвер была ўсталявана святая Еўхарыстыя. Але сёння у гэтую нядзелю адбудзецца працэсія Божага цела. Будзем ушаноўваць прасвятыя дары асаблівым чынам, ідучы падворкам пры 4 алтарах і благаслаўляючы всю нашу парафію у 4 напрамкі, просячы, каб гэта благословение засталося в наших сем'ях, у наших домах, на наших працах, месцах працы. І сёння асаблівым чынам просім добрага Бога, які прыходзіць у нашае сэрца, каб Ён заўсёды прыносіў супакой, а мы былі Яму верныя. Узлюбленыя, адкрыем нашае сэрца на прыход Бога, які ёсць пэўны, і Ён заўсёды блізкі таго, хто жадае з ім сустрэцца.
Эту святую Евхаристию я молюся в інтенції живого ружанця нашої парафії, просячи потрібні дари і ласки. Отець Юзеф молиться за всю нашу парафію. Отец Александр поводле інтенції хвіродавці. Станем перед Богом з покорою і перепросим Бога за всі наші грехи, каб ми годно, з чистим серцем могли скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу усемогутному, що зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусюди Панну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, А на землі супокой, людям доброї волі. хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Боже, Отче всемогутний, Пане Сине, Одинородний, Єсу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сине Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, криница всякого добра, выслухай наши покорные просьбы. Освяти наш розум, каб мы познали тое, что праведно, и с Твоею допомогою это виконували.
Праз Пана наша Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки і вечные. Amen. Читання книги Буття. Коли ж Адам з'їв з древа, покликав пан Бог Адама і сказав йому: «Де ти?» І він відказав: «Я почув голос твой у раї і сполохався, бо голий я і сховався». Сказав Бог: «Хто сказав тобі, що ти голий? Може, їв ти з древа, з якого я заборонив тобі їсти?» Адам сказав: «Жанщина, яку ти дав мені, вона дала мені і їв я». І сказав пан Бог жанщині: «Чому ти гэта зробила?» І вона сказала: «Змій подманув мене, і їла я». Тоді сказав пан Бог змію: «За тое, що ти зробив гэта, ти проклята поміж усіми живелами і поміж усіми звірами полявими. На животе своїм повзать будеш, і пил будеш їсти, праз усі дні життя свого. Установлю ворожесть поміж тобою і поміж жанщиною, і поміж потомством твоїм, і поміж її потомством. Яно сотре тобі голову, а ти сотреш його п'яту». Гэта Слово Божие. У Пана милосердность и щедрое у Его откупление. У Пана милосердность и щедрое у Его откупление. З глибини я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос, нехай Твои вуши почують голос моих молитв. У Пана милосердность и щедрое у Его откупление. Коли ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане, але у Тебе пробачення, кам боялися Тебе. У Пана милосердность и щедрое у Его откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слово. Душа моя чекає Пана, больш, чим варта світання. У Пана милосердность и щедрое у Его откупление. Больш, чим варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана, бо Пана милосердность и щедрое у Его откупление. Он откупить Израиль от усіх беззаконняв ягоних. У Пана милосердность и щедрое у Его откупление. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянів. Брати, маючи той самий дух віри, як написано: «Я повірив, тому говорю». І ми віримо, тому і кажемо, ведаючи, що той, хто воскресив Пана Єсуса, і нас воскресить разом з Єсусом.
и поставить перед собой разом з вами. Бо ўсё дзеля вас, каб памнажэнне ласки у многіх выклікала шчодрую падзяку дзеля Божай славы. Таму не мы губляем адвагі, бо хоць знешні наш чалавек і тлее, духовнасць дня ў дзень абнаўляецца. Часовае лёгкае цярпенне наше дае нам бязмернае багацце вечнай славы. Каб мы, калі мы зважаем не на бачнае, а на нябачнае, таму што бачнае часовае, а нябачнае вечнае. Мы ведаем, што калі зямны дом нашага жылля разваліцца, то ад Бога маем жыллё нерукотворны вечны дом у нябёсах. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Теперь князь этого свету будет выкинутый вон, и коли буду узняти над землею, усіх притягну до себе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус з вучнямі прийшов у дом. І зноў сабраўся натоўп так, што яны не маглі нават хлеба паесці. Пачуўшы гэта, яго родныя прыйшлі забраць яго, бо казалі, што ён страціў розум. А кніжнікі, якія прыйшлі з Єрусаліма, казалі, што ён мае ў сабе Бельзебуба і выганяе дэманаў праз князя дэманаў. А Езус, паклікаўшы іх, казаў ім у прыпавесцях: як можа сатана выганяць сатану? Калі валадарства раздзеліцца само ў сабе, не можа выстаіць такое валадарства. І калі дом раздзеліцца сам у сабе, не можа выстаіць такі дом. І калі сатана паўстаў супраць самога сябе і раздзяліўся, не можа выстаіць, але канец яму. Ніхто не можа ўвайсці ў дом асілка і выкрасці ягоныя рэчы, калі спачатку не звяжа асілка, і толькі тады абрабуе дом ягоны. Сапраўды кажу вам, дараваныя будуць сынам чалавечым усе грахі і блюзнерствы, якімі б не блюзнерылі. Але хто будзе блюзнерыць супраць Духа Святога, не атрымае даравання ніколі, але падлягае вечнаму асуджэнню. Так сказаў, бо гаварылі пра яго, ён мае нячыстага духа. І прыйшлі маці яго і браты ягоныя, і стоячы звонку паслалі паклікаць яго. Сядзеў каля яго натоўп і казаў яму: вось маці твая і браты твае і сёстры твае на вуліцы шукаюць цябе. І сказаў яму адказ: хто маці мая і хто браты мае? І паглядзеўшы на тых, хто сядзеў вакол яго, сказаў: вось маці мая і браты мае. Бо хто будзе выконваць волю Божую, той мне брат і сястра і маці. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Узлюбленыя парафіяне, на этом тыдні мы святкавалі вялікую урачыстасць Божага цела, краналіся таямніцы
цела і крыві Христа, Христос, які прыходзіць пад постаццю хлеба і віна. І сёння ў нашай парафіі будзе працэсія Божага цела пасля гэтай Еўхарыстыі. Але перад тым, як гэта станецца, некалькі слоў хацелася б сказаць адносна сённяшняга Божага слова, сённяшняе першае чытанне Евангелля, бо пра урачыстасць і цела Хрыста мы шмат пачулі ўжо ў чацвер, гэта цудоўная урачыстасць. А сёння ў 10-ю звычайную нядзелю Христос кіруе наш позірк на вельмі такі важны аспект, на который часам у жыцці бывае мы не занадта звяртаем увагу, альбо так вельмі так скальзя, так скажам. Прайшліся, глянулі, не засяродзіўшыся. Гэта аспект граху яго наступстваў, праз які можа ў маім жыцці мець уладу сатана. І ведаеце, хоць пра гэта ў касцёле не гаворыцца зачаста, але варта не забывацца, што небяспека такая ёсць. Паглядзіце, што першае чытанне, якое зазначае, першае чытанне з кнігі быцця, зазначае пра першы грэх Адама і Евы, паказвае разлад паміж Богам і чалавекам. То есть больш можна сказаць і правільна сказаць паміж чалавекам і Богам, бо Бог застаецца верны. Бог прыходзіць да Адама, прыходзіць да Евы, як да першага граху была глыбокая гармонія, размаўляе, прабывае, нічога ні Адама, ні Еву не палохае, але калі здараецца грэх, Адам і Ева хаваюцца. Это важны нюанс, таму што заўсёды, калі чалавек чыніць грэх, у яго жыцці штосьці разрываецца. Разрываецца ўнутраная гармонія. Чалавек пачынае канцэнтрыравацца на сабе, канцэнтраваць увагу на сваёй слабасці. Паяўляецца у сумленні дыялог аскаржэння альбо апраўдання, які ідзе больш-менш у такім кірунку. Ну, а фактычна, а што я такое зрабіў? А з другого боку, адкуль узяўся непакой? І чалавек пачынае асуджаць, ацэньваць. У чалавека паяўляецца ўжо пэўная варожасць, і чалавек сам на ўнутраным узроўні адчувае нешта губляю. І это губляецца Божая ласка, Божая прысутнасць. Ведаеце, грэх першародна паказвае вялікую праблему, што калі чалавек жыў у глыбокай гармоніі з Богам, эта гармонія разарвалася. І кожны чалавек можа быць пад уплывам гэтага граху пасля сакраменту хросту з разарванай этой гармоніі. А сёння Евангелля паказваюць катастрофу фактычна, да якой прыводзіць цікавая рэч. Катастрофа ў чым заключаецца? Лідары духоўныя, якія павінны быць сведкамі Бога, не распазнаюць Хрыста і гавораць, што ён злым духам выганяе злых духаў. Это катастрофа. Таму што тыя, якія павінны даваць Бога, не ў стане гэтага зрабіць. І можна задаць пытанне, а чаму так адбываецца? І фактычна, калі глядзім на навучанне Езуса Хрыста і глядзім на гісторыю збаўлення, гэта можа адбывацца вельмі незаўважальна, паволі, крок за крокам. Калі чалавек, напрыклад, выбірае грэх і выбірае яго, напрыклад, рэгулярна і стала, то да гэтай катастрофы дакаціцца можна вельмі хутка. Але часам бывае так, што чалавек выбірае грэх, пазней выбірае дабро, пазней знову выбірае грэх, пазней нібыта ацэньвае, нічога вялікага не здарылася, але на всякі выпадак знову выберу дабро, потом знову грэх. І так чарадаванне і трыванне ў такім стане можа давесці да таго, што чалавек адкрывае дзверы сатане, які мешае праўду з фалшам. Ведаеце, это важная рэч, таму што праз такія рэчы мы можам незаўважальна зачыніць дзверы Богу, а адчыніць фортачку для сатаны. І што тады адбываецца? І тады адбываецца так, што ў нас мяняюцца прыярытэты. Мы заўважаем, што жыць не да канца па Евангеллю, таксама не кепска. Нічого са мной кепскага не сталася. Жыць неяк трэба. Частка майго жыцця прагне духоўнай перамены, але нічога кепскага не здараецца, калі дапускаю грэх, несправядлівасць, дзесьці фалш, дзесьці подкуп, дзесьці неевангелічны крок. Але ў духоўным жыцці гэта робіцца вельмі небяспечна. Паглядзіце, што фарысеі, якія называюць Езуса Хрыста, ты злым духам выганяеш злога духа,
чыніць фактычна праяўляецца ў іхным жыцці тое, што яны ввогуле Богам не жывуць, а павінны быць лідарамі. І можна ўзгадаць іншыя сітуацыі, калі, напрыклад, будучы ў святыні, Христос выганяе іх, таму што яны прадаюць ахвяры, і фактычна з дому Бога Айца зрабілі рынок. Дом Бога Айца павінен служыць Божаму культу. Як памянялася інтэнцыя іхнага дзеяння, і Езус Христос вельмі сурова гэта карае. Часам, калі глядзім на вобраз Старога Запавету і вобраз фарысеяў, мы ўяўляем, што лідары, якія мелі гаварыць пра Бога, забіваюць Божага Сына. Это сапраўдная катастрофа, калі чалавек веруючы, пра якога гаворыць той сведак Бога, фактычна ім не з'яўляецца. Чаму гэта хочацца дакрануць? Таму што сатана ёсць, ён інтэлігентны, і ён хочуць знішчыць тое, што Божае. І вельмі часта это робіць подступам, змешваючы фальш і праўду. І такім чынам, уводзячы чалавека у стан, можна сказаць, без выйсця, у котором чалавек паволі сам не заўважае, пакуль не ўчыніць штосьці вельмі небяспечна, вялікага, якое дзеянне, якое перакрэслівае вельмі моцна Божае прыказанне. Напрыклад, забойства Езуса Хрыста. Лідары аддаюць загад на забойства Езуса Хрыста. Это вельмі вялікі учынак грахоўны, але бачаць у гэтым штосьці добрае. Ведаюць, што это бязвыхаднасць. Але фактычна гэта адкрывае іхнае сэрца. Не распазналі голас Бога. Да чаго вяду, дарагія парафіяне? Калі сёння мы святкуем, у чацверг мы святкавалі урачыстасць Божага цела, нам не толькі важна ўсвядоміць, што Христос прыходзіць у эўхарыстычных дарах. Нам трэба ўсвядоміць тую праўду, для чаго мы прымаем Хрыста. Дзеля таго, каб не адкрываць фортачкі для злога духа, які жадае адцягнуць ад Бога і знішчыць тое, што Божае. І частая святая камунія, яна перадусім запрашае да таго, што, прыбліжаючыся да Хрыста, я прашу Бога прабачэння ў сваім сэрцы за невялікія памылкі, за невялікія грахі, несвядомыя альбо недобравольныя. Дарэчы, мы это робім на кожнай святой імшы. Калі гаворым спавядаюся Богу усемагутнаму і гэтак далей, мы просім прабачэння пра памылкі, грахі невялікага маштабу, і просячы аб гэтым мы просім, каб Христос быў асновай майго жыцця. Калі я не буду спажываць хлеб эўхарыстычны, калі я не буду карміцца Езусам Христом, то ў мяне ёсць вялікая верагоднасць, што іншы гаспадар захоча завалодаць маім сэрцам. І ў гэтым ёсць важнасць часта прыняцця святой камуніі, частага звяртання ўвагу на свае памылкі, калі я адыходжу ад Божых прыказанняў. У гэтым ёсць сэнс сталага рахунку сумлення, у которым я аналізую сваё жыццё, ці выпадкова мае дзеянні так паступова, але не адходзяць ад таго, што навучае Бог. Бо можна ўвайсці ў такі стан, дзе, чынячы нават грэх цяжкі, я не заўважаю нічога кепскага. І тады я не заўважаю граху, калі хтосьці дае загад забіць, здзеквацца. Я не заўважаю гэтым граху. Ну што ж, такая сітуацыя, так трэба. Ну, трэба сцярпець. Я нават не абураюся з гэтай прычыны, але сапраўдны хрысціянін вельмі выразна ў гэтым бачыць, што так быць не павінна. Выпрацоўвае сабе моцную паставу, не Божая гэта. Мой унутраны мір сапраціўляецца гэтаму вельмі радыкальна і канкрэтна, бо забіваючы, згаджаючыся ўнутрана альбо праяўляючы абыякавасць да такіх рэчаў, я сам дэградую. Я згаджаюся на тое, што Божае права ува мне перастае жыць. Ёсць унутраны духоўны мір, які не можа ніколі згадзіцца на зло, на ненавісць, на здзек з чалавекам, у якой-кольвек сітуацыі, у якіх-кольвек абставінах. Таму што той, хто распазнае сапраўднага Бога, выразна бачыць, што ў гэтым няма Божага добра, Божае добро ў іншым. І чалавек, который прымае святую камунію, слухае голас Бога, сваё сумленне, вельмі выразна адкрывае праўду. Любіць бліжняга – гэта фундамент.
І гэта становіцца не толькі назвай, только ўздрыгваюцца ўсе найтаннейшыя і наглубейшыя падложжа чалавека, калі ламаецца такое прыказанне. І такі чалавек ніколі не будзе кіравацца ці злосцю, ці ненавісцю ў адносінах да бліжняга, муж да жонкі, жонка да мужа, бацькі да дзяцей. Таму што нават калі будзе праяўляцца пэўная нецярпялівасць ці пэўнае штосьці дрэннае, заўсёды будзе імкненне захаваць адносіны любові, бо Христус такі. Христус такі. Ягонае валадарства, яно поўнае любові. Сатана жадае разбіць гэта і знішчыць. Ён з гэтага цешыцца. Ён бы хацеў вайны. Таму што ў вайне можна знішчыць тое, што добрае. І такім чынам быў забіты і Христус, які радыкальна гаварыў злу не, але сам не помсціў. Радыкальна гаварыў не згаджаюся з грахом і радыкальна вельмі сурова адказваў сатане, якога выганяў з беднага чалавека апантаннага, але ніколі не чыніў грэх, ніколі не праяўляў ненавісці, ніколі не праяўляў помсты, бо гэта дарога не Божая. Узлюбленыя, сённяшняе Божае Слово хочуць зрабіць чуткім нашае сэрца на тое, што рэальна Божае. Умець у сваім сэрцы радыкальна адрозніваць, што добрае, што кепскае, і бараніць унутранай паставы, у которой будзе абарона перад тым, што зло, тое, што з'яўляецца злым, і абароны той паставы, у якой праяўляецца любоў. Бо зло перамагаецца дабрынёй. Чалавек, які сеяць зло, пад дзеяннем злога духа, ніколі шчаслівым не бывае. А чалавек, который дае дабрыню і любоў, насуперак цярпенням і насуперак сітуацыям, у которым сустракаецца з несправядлівасцю, мае ў сэрцы супакой, бо яго беражэ сам Бог. Узлюбленыя, няхай гэтае слово будзе нам запрашэннем узрастаць у тым, што у хрысціянаў называецца правільным кірункам, Божым кірункам. І Бог, напэўна, будзе заўсёды з кожным чалавекам, які беражэ гэтую унутраную паставу і не дазваляе сатане захапіць яго жыццё. Амен. Наш лёс знаходзіцца, вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост, Наш лёс знаходзіцца ў руках Божых, узнясём да яго нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл каталіцкі, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім.
Молимся за людзей нашай айчыны, каб клопатам аб зямных дабротах не перашкодзіў ім у пошуку духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молимся за моладзь, асабліва нашай парафіі, якая выбірае сваю жыццёвую дарогу, каб яны здолелі распазнаць і выканаць Божью волю. Цябе просім. Молимся за дзяцей, якія прынялі першую камунію ў нашай парафіі. Молимся таксама за іх бацькоў. Просім, каб гэты каштоўны дар аберагалі ў сваіх сем'ях. Цябе просім. Молимся за тых, хто нявінна асуджаны, молимся за тых, хто церпіць, молимся за тых, над кім адбіваецца здзек. Просім, каб Бог быў умацаваннем у іх цярпеннях. Цябе просім. Молимся за жывы ружанец нашай парафіі, патрэбныя дары і ласкі для ўсіх удзельнікаў жывога ружанца. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы, прымаючы Езуса Хрыста ў Эўхарыстыі, з надзеяй чакалі сустрэчы з ім у небе. Цябе просім. Божа, Ты бачыш нашу бездапаможнасць і слабасць. Дай нам сваю дапамогу і напоўні нас сваім духам, каб толькі Ты быў адзінай нашай мэтай і імкненнем. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Тіло моє сталося споживай, а кров моя напоєм. Хто моє тіло і кров споживає, життя вічне той має. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Хто моє тіло і кров приймає, той живе во мне, а я їм пробиваю. Я воскрешу його у день опошній і буде жить навеки. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Тіло моє сталося споживай, а кров моя напоєм. Хто моє тіло і кров споживає, життя вічне той має. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Хто моє тіло і кров приймає, той живе во мне, а я їм пробиваю. Я воскрешу його у день опошній і буде жить навеки. Я живий хліб Божий, що сишов з небеса. Я живий хліб Божий, що
сышоў з нябёса. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойче, глянь ласкаво на наше служение, прими дары, якія мы Тебе складаем, и умацуй нас у любові, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серці, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемагутны вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся, існуём, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяёмся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою
і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святый сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі в надзеі на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом Ябраником, со святым Станиславом Попчинским, благословенным Матулевичем, благословенными мучениками из Рощицы, со святыми апостолами, всеми святыми, якие спрадвеку подавалися Тебе, каб всеми и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земли. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а не избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, дапоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху, и захаваныя от усялякага неспокою чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи
Божий, вось той, хто бере на сябе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово, и будзе оздоровлена душа моя. Пан цвярдыня моя и мое прыстанішча, збаўца мой, Бог моя дапамога. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшую дай ему лед верный, моцей веры, збавчая крыжовой, он сам приходит у своей любови. На грех и слабость племени Адама Бог милосердный с литостью споглянул, простаемницу славу целомления дал своего Сына грешным на збавление. Збавцы охвяра надалей триває, у Евхаристії Єсус пробиває, боский учитель заповедав учням, каб дар збавлення стала несли людям. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, славы Христа святар знов вимовляє, гэтыя дары Духа Святого перамяняе тело и кровь Христову. Для хлеба з неба очиняймо сердце, ён найсвятейшим нездарма зовется. У ім не толькі моц дае Бог людям, Сына дае нам, ім щасливы будем. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшую
збаўчае крыжовай, ён сам прыходзіць у сваёй любові. На грэх і слабасць племені Адама Бог милосердный з літасцю спаглянуў праз таямніцу слова ўцелаўлення, даў свайго сына грэшным на збаўленне. О Єзу хости, песню хвали прийми і будь прославлений тепер і навеки. О Єзу, Пане мой, прагну я жить с тобой, Єзу, я твой завжди, тепер і навеки. О Єзу, Боже мой, збавця душі моєї, у серці моїм живі, тепер і навеки. Молимся. Милосердный Боже, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволить нас от схильностей до зла и вяде на шлях цнота праз Христа Пана нашего. Amen. Послухаємо душпастерські обяви. Злюблені парафіяні, на ближайшym тижні Костел святкує урочистість на Святейшее Серце Єзуса, це у п'ятницю, і ушанування, успомін на беззаганне серце Марії у суботу. Свята імша на ближайшym тижні в нашому санктуарі буде відбуватися наступним чином: у понеділок і суботу раніці в годині 9, у аўторак, сераду і чацвер вечарам у гадзіне 18, у пятніцу, паколькі это урачыстасць на Святейшае Сэрца Езуса, святая імша будзе і раніцай у гадзіне 9 і вечарам у гадзіне 18. Набажэнствы ў месяцы чэрвеня адбываюцца пасля святой імшы у буднія дні, у пятніцу і ў нядзелю пасля вячэрняй святой імшы. Хочу шчыра падзякаваць асобам, якія дапамагалі падрыхтаваць учора тэрыторыю да нашай касцёла, да нашай урачыстасці. Дзякуй вам вялікі, асабліва моладзі дзякую, хлопцам, якія дапамагалі. І не толькі, шмат асобаў даволі было. Заўсёды, калі жадаеце дапамагчы пры уладкаванні тэрыторыі ў касцёле, заўсёды вас кожна чакаю. Працы знойдзецца для кожнага. Узлюбленыя, ёсць вельмі радасная вестка, што учора адбыліся пасведчанні марыяніна, беларуса Яна Чупрынскага. Пасведчанні былі ў Варшаве, высветілі нашая д'якана на святара.
13 чэрвеня у гадзіне 11 у Барысаве у касцёле айцоў Мар'янаў ён адправіць першую святую імшу у Беларусі, прыміцыйная святая імша. І менавіта тады, спадзяюся, даведаюся, ці дадуць яго нам, і калі дадуць, то калі. А так это ўсё інтрыга вісіць у паветры. Да. І таму вельмі хацелася, каб малады святар прыбыў у нашу парафію і дапамагаў у функцыянаванні нашай парафіі, але пакуль што інтрыга вісіць і хай вісіць. Да. Пастараюся даведацца ўжо 13-го. Фактычна у дзень прыміцыі павінны даць дакумент, куды яго накіроўваюць і ад якога моманту. І тады будзем ведаць. Калі накіруюць да нас, і ўжо 20 чэрвеня будзе ў нас, тады першая прыміцыя будзе тут, у нашай парафіі, 20 чэрвеня. Але ўсё до 13 застаецца ў таямніцы, таму чакаем і спадзяёмся на хуткае пазнанне волі Божай. Узлюблены ў сераду будуць нешпары за памерлых пасля святой імшы, а ў чацвер пасля Еўхарыстыі будзе адарацыя на свяцейшае сакраменту да гадзіны 20. Зараз адбудзецца працэсія Божага цела. Перад тым, як адбудзецца працэсія, будзе выстаўленне на свяцейшае сакраменту. Прачытаем літанію да Найсвячейшае сэрца Езуса. І ў часе літаніі, адказных за працэсію, папрашу, каб ціхонька так рыхтавалі працэсію. Выставленне на свяцейшае сакраменту. Будь заўсёды пахваляны, всімі намі праслаўляны, найсвяцейшы сакрамент, наш нябесны тэстамент. Будь заўсёды пахваляны, всімі намі праслаўляны, найсвяцейшы сакрамент, наш нябесны тэстамент. Будь заўсёды пахваляны, всімі намі праслаўляны, найсвяцейшы сакрамент, наш нябесны тэстамент. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, Serce Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, Serce Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworzone, Serce Jezusa со Słowem Bożym istotnie zjednane, Serce Jezusa bezmierznej wielczy, Serce Jezusa Świętynia Boga, Serce Jezusa Sialiba Najwyższego, Serce Jezusa Domie Bożej i brama nieba, Serce Jezusa полымнеючее в огнище милости, Serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, Serce Jezusa dobryni i lubowi pełne, Serce Jezusa всіх цноту глибиня бездонне, Serce Jezusa всілякої хвали найдостойніше, Serce Jezusa Володар і з'єднання всіх серців,
Serce Jezusa, w jakim się skarby mądrości i umiłości. Serce Jezusa, w jakim wся pełnota bóstwa. Serce Jezusa, upodobania Ojca Niebiesnego. Serce Jezusa, z pełnoty jakiego my wszyscy otrzymali. Serce Jezusa, praga od wiecznych wyżyniów. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiej miłosierności. Serce Jezusa, szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwracają. Serce Jezusa, krynica życia i świętości. Serce Jezusa, umiłosierdzia za grzechy nasze. Serce Jezusa, napełnione zniewagami. Serce Jezusa, zloczyństwami naszymi zmuczone. Serce Jezusa, posłuchmiane aż do śmierci. Serce Jezusa, dzidę i probite. Serce Jezusa, krynica wszelaka ucieszenia. Serce Jezusa, życie i uwaskreszenie nasze. Serce Jezusa, upokój i pojednanie nasze. Serce Jezusa, żywa ofiara za grzechy nasze. Serce Jezusa, zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється. Serce Jezusa, nadzieja tych, kto w Tobie pomieraje. Serce Jezusa, radość wszystkich świętych. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Jezu cichy i pokorny sercem. Молимся. Всемогутний, вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і охвяру, якою Він складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. О Єзу наймилейший Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоєго алтара. Сьогодні кожен з нас щиро віддається на святейшому серцю Твоєму, каб jeszcze больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавіший, і притули всіх до святого серця Свого. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Вярнуліся яны у бацькоўскі дом і не загінулі ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастар. А дары касцёл Твой бяспечную свабодую. Дай ўсім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Божому серцу, праз якое прийшло для нас спавлення. Яму хвала і пашана на віки. Амінь.
Будь прославленный, Иисус Христос. Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек. Хости сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек. Хости сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус Богца наш, як ягня покорний у свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек. Хости сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек. Хости сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный наш небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек. Хости сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек. Хости сокрытый, Бога человек. Повстанем. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Тебе, Пане. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі: «Дзе хочаш, каб мы прыгатавалі табе з'есці Пасху?» Ён адказаў: «Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: настаўнік кажа, час мой блізкі, у цябе зраблю Пасху з вучнямі маімі». Вучні ўчынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі елі, Езус узяў хлеб, благаславіў, паламаў і, даючы вучням, сказаў: «Бярыце і ешце, гэта цела маё». Потым узяў келіх і, падзякаваўшы, даў ім, кажучы: «Піць з яго ўсе будзеце, бо гэта кроў мая новага запавету, якая будзе праліта за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Кажу вам гэта, што адгэтуль не буду піць ад гэтага вінаграднага плоду, аж да таго дня, калі з вамі піць яго буду новым у валадарстве Айца майго». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, смилуйся над
Ты святар навеки, аллилуйя. Назор Мельхиседека, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты деля хвалы Своей величи для збавления человечества установил одинородного Сына Своего, наивышейшим и вечным святором. Учеников во всем свете приносили Тебе Его ахвяру, праз Христа Пана нашего. Амен. Благословление Бога Всемогутного, нехай сойде на вас, нехай заховає ваші полі, стиражи ваші доми і місце праці, у ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне, Божа, как мы у шляху до неба силы мели. Ты манной стал дровником голодным для тех, что вечно быть с Тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтарь земля наша будет, а хлеб коммунией тем, что прагне небо. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Читание Святого Евангелия паводле Марка. У тыя дні, калі зноў сабралася мноства людзей і не было ў іх чаго есці, Езус паклікаў вучняў сваіх і сказаў ім: «Шкада мне людзей, бо ўжо 3 дні знаходзяцца са мною, а не маюць чаго есці. Калі адпраўлю іх дадому галоднымі, аслабнуць у дарозе, бо некаторыя з іх прыйшлі здалёк». І адказалі яму вучні ягоныя: «Хто і адкуль накорміць іх хлебам тут у пустыні?» Ён спытаўся ў іх: «Колькі маеце хлябоў?» Сказалі: 7. Тады загадаў людзям сесці на зямлю. І, узяўшы 7 хлябоў,
узнёс падзяку, паламаў і даў вучням сваім, каб раздавалі. І яны раздалі людзям. Мелі таксама некалькі рыбінак. Езус іх благаславіў і загадаў раздаць. І яны ели, і насыціліся, і набралі 7 кашоў кавалкаў, што засталіся. А тых, хто еў, было каля 4000. І адпусціў іх. Гэта слова Пана. От пожару, голоду, войны и заразы борони нас, Боже. От пожару, голоду, войны и заразы борони нас, Боже. От пожару, голоду, войны и заразы борони нас, Боже. Пан даў спажытак сваім верным, аллилуйя. Как помацовать память про свои цуды, аллилуйя. Молимся. Удыхни у нас, Пане, Твайго духа любові, і у сваёй дабрыні прывядзі да еднасці усіх, каго корміш адным нябесным хлебам, праз Христа Пана нашага. Амен. Благословлення Бога Всемогутнага нехай сыдзе на вас, няхай захавае вашыя палі і сцеражэ вашыя дамы і месцы працы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Пан опора наша, свету валадар, сёння верным слугам ён приносить дар. У таённым хлебе отдае себе, грешникам збавление у милости дае. Хлеб и вино с Богом лучить нас. У святой коммунии скрытый Бог живый, лечить души даром тела и крови. Злости и сходить Божие светло. У правдивом хлебе вечное житье. Хлеб и вино с Богом лучить нас. Пан ослона наша, Пан дарує грех. Примем Його серцем, побачим світ утех. Хоч не тернистий у спокусов час, Єзусова тіла одраджає нас. Хліб і вино з Богом лучить нас. Єзу, ти крині
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час Jesús рассказал фарисеям такую прыповесть. Один человек наладжваў вялікую вячэру і паклікаў многіх. А калі настаў час вячэры, паслаў слугу свайго сказаць запрошаным: «Прыйдзіце, бо ўжо ўсё гатова». І пачалі ўсе як адзін адгаворвацца. Першы сказаў яму: «Я купіў поле, і мне трэба пайсці паглядзець яго. Прашу цябе, прабач мне». Другі сказаў: «Я купіў 5 пар валоў і іду выпрабаваць іх. Прашу цябе, прабач мне». Іншы сказаў: «Я жаніўся, і таму не магу прыйсці». Вярнуўшыся, слуга расказаў пра гэта свайму гаспадару. Тады гаспадар дома разгневаўся і сказаў слугу свайму: «Ідзі хутчэй на вуліцы і завулкі горада і прывядзі сюды убогіх, калек, сляпых і кульгавых». І сказаў слуга: «Пане, зроблена, як загадаў ты, і ёсць яшчэ месца». Гаспадар сказаў слугу: «Ідзі да дарог і загарадзяў і прымушай прыйсці, каб напоўніўся дом мой. Бо кажу вам, што ніхто з тых запрошаных людзей не пакаштуе маёй вячэры». Гэта слова Пана. Хвала Тобе, Христе. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Вось хлеб жывы, які сышоў з неба, алелюя. Хто яго спажывае, будзе жыць вечна, аллилуйя. Молимся. Всемогутный вечный Боже, учини, каб праз разважлівае, пабожнае, справядлівае жыццё мы былі годныя прыняць у хвіліну нашай смерці на святейшы сакрамент цела і крыві Пана нашага Езуса Христа, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Благословление Бога Всемогутного нехай сойде на вас, нехай захавае ваши палі, сцеражэ ваши дамы і месцы працы. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Под Твоя приходим звери, под Твоя приходим звери, щирим серцем повний віри, щирим серцем повний віри, бо під відом скритих хліба, бо під відом скритих хліба, Ти єсть Бог правді.
милость Бог правдивый з неба, стався ти для нас поживай, стався ти для нас поживай, Бог святий, живий, правдивий, Бог святий, живий, правдивий, найсвятейшей таємниці, найсвятейшей таємниці, ти для нас життя криниця, ти для нас життя криниця. Милость Бога заяснела, милость Бога заяснела, и Он змянил хлеб у свое тело, и Он змянил хлеб у свое тело. Читание Святого Евангелия паводле Яна. У той час Иисус сказал своим учням: «Я виноградная лоза, вы галины. Кто застається во мне, а я у им, той приносить богатый плен. Бо без меня ничего не можете зробить. Кто не застається во мне, будет выкинутый вон, як галина і засохне. І збираюць іх, і кидаюць у огонь, і яны згараюць. Калі будете во мне, і словы мае у вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтым будзе услаўлены Отец мой, калі вы принесете богатый плен і станете моими вучнями. Як мяне полюбил Отец, так и я полюбил вас. Заставайтеся у моей любови. Коли будете заховывать мои заповеди, застанетеся у любови моей, як и я заховал заповеди Отца моего, и застаюся у ягоной любови. Гэта я сказал вам, каб моя радость была у вас, и каб радость ваша была полной. Гэта слово Пана. Мы грешные Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Мы грешные Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Мы грешные Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Келих збавлення узниму, аллилуйя. И буду закликать имя Пана, аллилуйя. Молимся. Пані Єсу Христе, живи хлеба, який дає життя вічне, учини, каб ми часто приймали Тебе, и з'єднані з Тобою приносили плен, что будет трывать вечно, який живешь и володаришь на веки вечные. Амен. Благословление Бога Всемогутного нехай сыйде на вас, нехай заховає ваши поли
и стероже ваши домы и месты працы, у имя Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Тебе, Бога, прославляем, Тебе, Пане, хвала вечна, небо и земля спевая, Тебе, Отче вечный, Тебе, Боже, все анёлы, зими моцы и небесы, херувимы, серафимы, им хвалы одвечны взносят. Святый, святый над святыми, Бог могутный и ласкавый, над землей и небом слыня необсяжность Твоей славы. И апостолы, и вочни, хор пророков полных хвалы, с ими мучеников лучность отдают Тебе пошану. Усогучным хоры льется по усей земли навколо. Тебе хвала наших сердцев, спев святый Твоего костела. Сына с духом с утешения, величи Отца промнистой, прославляю все створение, балад хвалы Ты, Христе. Празвеки учить неспинно, спев, что славит Твои справы. Пане от усіх провина, заховать нас будь ласкавый, каб же выбавить свет целый про свои святые раны. Сын Отца с предвечное тело, Ты принял полони паны, зруйновал Ты брамы смерти, на крижі й вирвав джала. Каб для всіх, хто в Тебе верить, радость вечная зазяла. Право ручается у славе, трон Твой збавца наш одиный. Придешь снова долю явит, как судить людские чины. Грешным Ты не дай загинуть, будь нам збавцем, не судьёю. И обмый нас от провину, даровой своей кровью, за святыми блеском моцы, заховай Твоих обраных. Благослов Твоих подданных, шляхом на свете беспечным, у небесный Иерусалим. Тебе володар вечный, мы штоденно прославляем. Не покинь же своего люду,
Боже, без Твоей опеки, Пану верных не буду, осоромлены навеки. Пану верных не буду, осоромлены навеки. Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, дозволь нам таким чином прославлять найсвятейшие таямницы тела и крови Твоей, как мы бесперапынно могли отрымливать плоды Твоего откупления, які живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и